Казочки з Альтаночки. Вітаю вас, мої хлопчики і дівчинки. З вами Усмішка і час казки. Спадар рассеянный. Жил спадар рассеянный на вулицы бассейной. Ранком мусіў спрытна ўстаць, геть кашулю апранаць. В рукавы прасунуў рукі, вох, апранаць штаны навука. Вось які рассеяны з вуліцы басейнай. Узяўся ён за паліто, узяў чужое. Ай, ну і што? Стаў нацягваць ён галошы, зноў не тое, мой харошы. Вось які рассеяны з вуліцы басейнай. Так спяшаўся ён, напэўна, што не шапку ўзяў, патэльню. Не валёнкі, а пальчаткі нацягнуў сабе на пяткі. Вось які рассеяны з вуліцы басейнай. Аднойчы на трамваі ён ехаў на вакзал і гучна ў салоне важатаму сказаў: «Глыбока паважаны вагонапаважаты, вагонапаважаны, глыбока паважаты. Мне трэба тэрмінова выходзіць. Што рабіць? Ці нельга ля вакзая трамвал хутчэй спыніць?» Важаты той здзівіўся, трамвайчык там спыніўся. Вось які рассеяны з вуліцы басейнай. Ён зайшоў спярша ў буфет, каб купіць сабе білет. А затым пабег да касы, каб купіць бутэльку квасу. Вось які рассеяны з вуліцы басейнай. Трапіў гэтак на перон. Сеў адчэплены вагон. Загрузіў усе валізкі, іх нямала, шлях не блізкі. На канапцы там пасля ён заснуў, як немаўля. «Вой, а дзе ж я апынуўся?» – закрычаў ён, як прачнуўся. А з платформы адказалі: «Мінск вы зранку прыязджалі». Трошку наш спадар паспаў, а ў акенцы зноў вакзал. Ён здзівіўся, запытаўся: «Як жа горад ваш назваўся?» А з платформы адказалі: «Вы ў Мінск наш завіталі». Трошку зноў спадар паспаў. Як прачнуўся, зноў вакзал. Пазяхнуў ён, пацягнуўся, ад здзіўлення ўраз прачнуўся. Ці Бабруйск, ці Маладэчна, ці захрас я ўсё ж навечна. А з платформы адказалі: «Гэта Мінск, вы не чакалі?»
Закричаў ён: «Што за жарты? Еду дзень, другі плацкартам. Ды чыгункі ўсе пуці ў Мінск вядуць, як ні круці». Вось які рассеяны з вуліцы басейнай. Конец. Гэта былі казачкі. Казачкі з альтаначкі. А я развітваюся з вами. До новых казачных сустрэч!